Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю! Сёння моладзь прадпрыемства «Гомсельмаш» прыйшла на гульню. Я капітан каманды Марына. Разам са мной гуляць будуць Вікторыя, Анатолій, Аляксей і Роман. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску трапа, па-беларуску ці верыце вы, што канчатак можа быць нулявым? Якога роду ў беларускай мове слова «шынель»? Які вядомы партызан стаў героем аповесці Якуба Коласа? Колькі абласных цэнтраў у Беларусі? У народзе кажуць, навука не мучыць, а жыць. Гомель ці Орша стаіць на Дняпры? Назавіце імя беларускага філосафа, асветніка, пісьменніка буднага. У Полацку стаіць помнік беларускай літары. Якой? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску бабачка, па-беларуску? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Аляксей. Я набраў большую колькасць балаў і выбіраю катэгорыю «Культура». Гуляць буду першым. Мяне завуць Марына, я заняла 2-е месца. Выбіраю катэгорыю «Мова», буду гуляць 2-й. Меня зовут Роман, мне засталася катэгорыя «Гісторыя». Я гуляю 3-м. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Аляксей, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну, а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Аляксей, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Таксама я вас вельмі рад вітаць. Аляксей, раскажыце, дзе вы працуеце? Я працую на вельмі знакамітым прадпрыемстве ва ўсім свеце «Гомсельмаш». Я працую там майстрам кузнечнага цэху. А колькі гадоў? Я працую на прадпрыемстве ўжо 2-й год. Не так даўно прыйшлі, аднак, відаць, вам вельмі падабаецца месца вашай працы. Да, яно вельмі мне спадабалось з першага майго часу, як я прыйшоў на прадпрыемства, і до сих пор держит меня в тонусе, который необходим для дальнейшей жизни. Ну, гэта вельмі гарачы цэх кузнечны. Вельмі гарачы, вельмі вялікія тэмпературы ў цэхе за счет наших печей. Но мы, хлопцы, не из
робкага дзесятку, і мы зусім з гэтым справімся. Цудоўна. Ну што, гуляем? Да? Першае пытанне для вас. Якое традыцыйнае народнае свята адзначалася ў ноч з 24 на 25 чэрвеня паводле юліянскага календара? Вадохрышча, купалле і Юр'я. Як вы з народнымі святамі сябруеце? Сябрую, але тут у нас юліанскага календара. Юліянскі календар, мы жывем па грыгарыянскім, так, а гэта юліянскі. З 24 на 25 чэрвеня. Так. Гэта... Вы можете разважаць. Это вось так запамятаваў немного. Калі гэта ў чэрвені, я все-таки склоняюсь к ответу Юрия. Юрия. Вы отличиваете назад. Да. Ну, все-таки еще купальня. И купальня разглядаете. Вот а чому Вадохрышча не разглядаете? Вадохрышча не. А чому? Мне здаецца, што Вадохрышча ў другім месяцы, не помню ў якім, но точно не ў чэрвені. Не летом? Нет, нет. Все-таки я остановлюсь на купалле. Купалле ці Юр'я? Ці ўсё ж таки купалле? Давайте все-таки мой отказ будет купальня. Добра, Алексей, вы пераканалі мяне, і я прымаю ваш адказ. Купальня дык купальня. Паводле юліянскага календара у ноч з 24 на 25 чэрвеня людзі шукалі папараць кветку ў лесе. Гэта купальня, правільны адказ. Я вас віншую. І яшчэ хочу нагадаць, што Юр'я – традыцыйнае свята, якое адзначалася 6 мая. Наступнае пытанне. Да, пераходзім. Алексей, увага. Якое з пералічаных слоў з'яўляецца назвай галаўнога убора? Бравэрка, магерка ці жупан? Вось што з гэтага галаўны убор? Ось я паслухаў гэтыя тры назвы, і я не магу успомніць, што азначае хаця бы адна з іх. Так, ні жупан, ні магерка, ні бравэрка. Но будем вспоминать. Так. Бравэрка. Бравэрка. Бравэрка у нас... Почему-то моя интуиция подсказывает, что бравэрка все-таки у нас не является назвой головного убора. Так. А магерка? Магерка более... более мне на душу кладется. И какие-то мысли в голове проскакивают по поводу что магерка может быть головным убором. Но также есть жупан. Также есть некие мысли по поводу жупана. И вот что из этого является правильным отказом? Магерка ці жупан. А может все ж таки бравэрка? Нет, бравэрка точно нет. Все-таки мой отказ будет жупан. Добра, я приняла ваш адказ, Алексей. Старажытнае верхняе мужчынскае і жаночае адзенне жупан. Вы неправильно адказалі. Алексей, шановны, гэта першая памылка. І нічога страшнага ў гэтым няма, што вы памыліліся. Цяпер вы назаўсёды запомніце, што магерка гэта галаўны убор. Старадаўні мужчынскі галаўны убор. Такая фетравая шапачка невялічкая. Наступнае пытанне. Адносіны роднасці і сваяцтва беларусаў заўсёды займалі важнае месца. Як беларускія жонкі называлі сястру мужа? Вось у вас ёсць сястра, Алексей? На жаль, не маю. Ну, а калі б яна была, вось як бы яе называла ваша жонка? Моя б жонка
Залоўка, ятроўка ці швагерка? Я думаю, што моя жонка называла бы маю сястру залоўка. Гэта адзінае слово, якое я ведаю з гэтых трох. Залоўка, ятроўка і швагерка? Толькі залоўка ведаеце? Толькі залоўка ведаю. Аляксей, ну гэта добра, што вы ведаеце гэтае слово, але ж зусім не факт, што менавіта яно з'яўляецца правільным адказам. Зусім не факт. Я не адгаворваю вас ад таго, каб вы бралі менавіта гэтае паняцце. Так, ятроўка і швагерка. Все-таки залоўка. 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 Ну, залоўка дык залоўка. Прымаю ваш адказ. Мужаву сястру часам называлі заловіцай. Ці залоўкай? Гэта правільны адказ. Ой, дзякуй. Чацвёртае пытанне. Хто з беларускіх літаратараў першым атрымаў ганаровае званне народны пісьменнік Беларусі? Варыянты. Міхась Лынькоў, Кандрат Крапіва ці Іван Мелеш? Так, тут трэба разважаць. Кандрат Крапіва вельмі известны і ў Беларусі, і за рубяжом пісьменнік. Так. Ну, гэта і драматург, і байкапісец, і паэт, так. Так, Іван Мелеш. Іван Мелеш. Ну, адразу згадваем «Людзі на балоце». «Людзі на балоце». Так. І Міхась Лынькоў? І Міхась Лынькоў. Ось Іван Мелеш з Гомельшчыны. Так, так. З Хойніцкага района. З Хойніцкага району. Ось із гэтых трох я все-таки выберу літаратара, які першым атрымаў ганаровае званне, Івана Мелеша. Івана Мелеша. Все ж таки земляк бліжэй да сэрца. Так? Аляксей, я ж хочу нагадаць, што у вас ёсць яшчэ падказка вашых сяброў. Вы памятаеце пра гэта? І вы надалей пакідаеце яе. І зараз пры адказе на пытанне, хто з беларускіх літаратараў першым атрымаў ганаровае званне народны пісьменнік Беларусі, вы адказваеце... Іван Мелеш. Дзякуй. Дзякуй за адказ. Першым народным пісьменнікам у 1956 годзе стаў не Іван Мелеш. На жаль. Это быў Міхась Лынькоў. І не Міхась Лынькоў. Гэта Кандрат Крапіва. Так. Цяпер вы гэта ведаеце. Да. І ідзем далей. У якім раённым цэнтры Віцебшчыны праходзіць традыцыйны міжнародны вішнёвы фестываль? Ці чулі вы пра такі фестываль? На жаль, я не чуў ніколі пра такі фестываль. І ось першы раз пра яго слышу ад вас. Варыянты такія. Полацк, Глыбокая, Докшыцы. І вось на гэта пытанне я папрашу дапамогі сяброў. Шаноўная мая каманда, дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне. Аляксей, каманда вельмі хутка справілася з заданнем, і кожны з гэтай цудоўнай чацвёркі адказаў, што трэба называць глыбокае. А ці згодны вы са сваімі сябрамі? Я на ўсі 100% згодзін са сваімі сябрамі. Адказ глыбокае. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Утульны горад-сад. Вішнёвая сталіца Беларусі. Менавіта глыбокая ладзіць знакаміты фестываль «Брэнд» у ліпені. Дзякую вам за адказ. І дзякуй маёй камандзе за гэта. Ідзем далей. Апошняе, 6-е пытанне. Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера ўзышла.
Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Варыянты: Янка Купала, Пятрусь Броўка ці Максім Богданович. Зорка Венера взошла над землёю. Светлые згадкі з сабой принесла. Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера взошла. Гэта напісаў Максім Богданович. Вось так, хутка. Да? І не Янка Купала, Ні не Янка Пятрусь Купала, Броўка. ні Пятрусь Броўка. Гэта напісаў Максім Богданович. Я прымаю ваш адказ. Гэта правільны адказ, малайчына Аляксей, я вас віншую. Дзякую. Дарэчы, ведаеце, колькі балаў вы зарабілі? 10 балаў за кожны правільны адказ. Тогда 40 баллов. 40 балаў, так. Гэта цудоўны вынік, Аляксей. Дзякуй. Але вельмі часта здараецца такое, што 40 балаў недастаткова для таго, каб перамагчы ў гульні. Я прапаную вам пытанне, і гэтае пытанне не будзе мець варыянтаў адказаў. Калі вы адкажаце на гэтае пытанне, то тую колькасць балаў, якую вы зараз паставіце на кон, мы прыплюсуем да вашых 40. Угу. Давайте мы дадим шанс моим сябрам отказать на свои пытания и посмотреть на наши результаты. Я зразумела, вы хочаце вынікі без прымнажэння Так? пакінуць. 40 балаў Так. у вас ёсць. Ну, добра, гэта ваша права. Дзякуй вам за гульню. Дзякуй вам, было вельмі цікава. Марына, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Вы гуляць увогуле любіце ў інтэлектуальныя гульні? Так, мы ўсе любім гуляць, а ў дзяцінстве яшчэ больш гэта рабілі. Так, гэта ідзе з дзяцінства, сапраўды. Раскажыце пра сябе. Колькі гадоў вы на гомсельмашы? Я працую на прадпрыемстве 2 гады ў прэс-службе, але я настаўніцай была некаторы час. Вось, У вас адукацыя? Да, вышэйшая, я філолог. О, калега, цудоўна. Гуляем? Так. Яшчэ пытанне. Адзін з прапанаваных варыянтаў напісання з'яўляецца памылковым. Назавіце яго. Чытаць самому сабе, чытаць няголасна ці чытаць пра сябе. Ну, я лічу, што чытаць пра сябе гэта адказ будзе правільны. А вось чытаць самому сабе, чытаць негалосна. Я лічу, чытаць няголасна гэта неправільны адказ. Памылковы. Менавіта чытаць няголасна. Ну, такога выразу няма ў беларускай мове. Чытаць пра сябе. Няголасна это у паўголаса. Ось сярод 3 ёсць толькі адзін памылковы. І гэта, Марына? Вы перадумалі? Чытаць няголасна. Гэта памылковы. Чытаць няголасна. Мне прымаць адказ? Так. Ну, добра. Я прымаю ваш адказ. Чытаць самому сабе. Так кажуць беларусы. Чытаць пра сябе таксама кажуць беларусы, але памыляюцца. І вы памыліліся, калі назвалі чытаць няголасна неправільным варыянтам. Марына, гэта памылачка. Правільны адказ чытаць пра сябе. Так не гавораць беларусы. Нічога страшнага. Да. Першы блін камяком, так здараецца, але астатнія, Марына, усе будуць са знакам плюс. Назавіце колькасць гукаў у слове «едьце». 4, 5 ці 6. Калі паглядзець на гэта слова, «е» – это будзе 2 гукі. Так. «Е». Так. «Дзю» гэта будзе адзін «цю», мяккі «цю». А мяккі знак не мае гука.
С будзе проста С, і Е это будзе как Э, едьце. Ну, то есть Ну, 5. а С да С гэта ўсё ж таки два гукі, вы думаеце? Я Едьце. лічу, што да, таксама, потому што мы глядзім, калі дзе, гэта Вось задача дык задача. Хто нам зможа дапамагчы? Марына, 3, 2, 1. Колькі? 5. Ці 4? Ну, я спадзяюся, што 5. Давайте возьмем Падказку сяброў. падказку сяброў. Ну, давайте спытаем у сяброў. Моя каманда, дапамажыце мне, калі ласка. Марына, што мы атрымалі? Два чалавекі з вашай каманды, вашы калегі гавораць, што трэба браць адказ 4. А яшчэ два галасуюць за 6. А ваш адказ які? Я лічыла або 4, або 5. Таму я лічу, што 4. Два сябра з маёй каманды лічаць, што 4. І вас ужо 3. Тады 4, а 4. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Ён правільны, малайчына! Наступнае пытанне. Назовіце правільны варыянт напісання спрапанаваных. Дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь. Усе словы з вялікай, акрамя слова сцяг. Наступны варыянт. Дзяржаўны з малой, сцяг Рэспублікі Беларусь з вялікай. І трэці варыянт. Усе словы з вялікай літары. Дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь. Калі я не памыляюся, то гэта будзе адказ А. Дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь. Дзяржаўны пішацца з вялікай, сцяг гімн і герб з маленькай, Рэспублікі Беларусь з вялікай. Дзякуй, я прымаю ваш варыянт адказу. У назвах дзяржаўных сімвалаў з вялікай літары пішацца першае слова дзяржаўны сцяг, дзяржаўны гімн, дзяржаўны герб, сцяг, гімн, герб з малой літары. Вы правільна адказалі. Малайчына, Марына. Наступнае пытанне. Якое лексічнае значэнне, на ваш погляд, мае фразеалагізм «за маё-маё»? Вельмі даўно? Вельмі шмат? Ці добра зрабіць? Ох ты, боже мой. Мабыць, калі глядзець выразы, то не вельмі даўно. Гэта адказна, што не, гэта не гэты варыянт. Адкідаем варыянт. Да. Вельмі шмат. Мабыць, вельмі шмат або добра зрабіць. За маё-маё. Мне А інтуіцыя, Марына? вельмі шмат. Вельмі шмат. Вы за гэты варыянт. Я спадзяюся, што гэта так, але не зусім. Вельмі шмат. За маё-маё. Мой адказ В. Добра зрабіць. Змянілі сваю думку. Добра, я прымаю ваш адказ. І мушу сказаць, што ён правільны. Малайчына, Марына, ідзем далей. У двух спрапанаваных словазлучэннях дапушчаны граматычныя памылкі. Назовіце правільны варыянт. Пакутваць ад болю, пакутваць ад болі ці пакутваць з болі. Знаёма з такім правілам. Гэта не вы, гэта не пакутаваць з болі. Таму што ў беларускай мове мы пакутаваць ад болі. Толькі болю или болі. Вось гэта ад чаго? Родны склон. Ад болю. Пакутаваць ад чаго? Ад болю. Я спадзяюся, што гэта
А. Покутывать от болю. 3, 2, 1. Варіант. А. Покутывать от болю. Добра, я прыняла ваш варыянт і мушу сказаць, што ён правільны. І апошняе пытанне, Марын. Якое з прапанаваных слоў у складзе словазлучэнняў мае канчатак А? Кілаграм, Цукру у кілаграм шоколада, і кілаграм. хлеба. Вось дзе мы паставім канчатак А? У якім Ну. слове? Цукар, шакалад ці хлеб? Я ведаю, што цукру будзе не цукра, цукру. Так, у. Канчатак будзе гэта так. А калі размова пра шакалад? Шоколад, шоколаду, вода. Ну вось тут не ведаю. Тут пытанне. Але- А калі хлеб? Кілограм хлеба. Я спадзяюсь, што хлеба будзе А. Значыць, шоколаду, кілограм шоколаду, кілограм цукру і кілограм хлеба. І гэта адказ В, кілограм хлеба. Рэчыўныя назоўнікі мужчынскага роду другога скланення маюць канчатак У. Мёду, квасу, цукру. А вось слова хлеб выключэнне. Таму пішацца кілаграм хлеба. Вы правільна адказалі. Марына, гульня скончылася амаль што. У вас 50 балаў. І ёсць магчымасць прымножыць вашы балы. І павялічыць верагоднасць перамогі ў гэтай віктарыне. Хочаце? Не, я гэта застаўлю для апошняга гульца. Марына, я паважаю ваш выбар. Дзякуй вам за гульню. Гэта было вельмі цікава. Дзякуй. Роман, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама вітаю вас. Ну, раскажыце пра сябе, колькі гадоў вы на прадпрыемстве і ў якасці каго? Я інжынер-сістэматэхнік. На прадпрыемстве працую 6 гадоў. 6 гадоў гэта ўжо даволі шмат. Падабаецца? Так, Ну добра, вы выбралі катэгорыю гісторыя. Ці яна вам засталася? яна мне засталася. Ну, тым не менш, а якая адзнака была у вас у школе па гісторыі? 9. Значыць, Роман, Шансы усё ёсць. добра. Шансы ёсць. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Першыя згадкі пра з'яўленне гэтага замка ў Беларусі адносяцца яшчэ да 11 стагоддзя. Пра рэшткі якога старажытнага збудавання ідзе гаворка? Гэта Лідскі замак, Навагрудскі замак ці Любчанскі замак? Гэта не Лідскі замак, А чаму? бо Лідскі замак цэл. Ага, адбудаваны, вы думаеце? Да, Так. тут руіны. Навагрудскі замак, ну, колькі я памятаю. Ці Ліпчанскі. Угу. Навагрудскі. Мне здаецца, гэта Навагрудскі замак. Рэшткі менавіта Навагрудскага замка, Навагрудскага. на вашу думку, на малюнку. Так. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Сапраўды, Роман, гэта не Лідскі замак. І не рэшткі Любчанскага. Гэта Навагрудскі замак. Все правильно. Малайчына. Пераходзім да наступнага пытання. Каля якога горада падчас Першай сусветнай вайны германскімі войскамі упершыню на беларускіх землях была выкарыстана хімічная зброя? Варыянты: Ліда, Смаргонь, Маладзечна. Вельмі складанае пытанне. Першая сусветная вайна усіх абышла бокам. Я прапаную звярнуцца да сяброў.
Ну, добры выбар. Вы хочаце дапамогу сяброў. Так, мои дороженькие сябры, дапамажыце мне, калі ласка. Роман, мы атрымалі варыянты, вы іх бачыце. Усе 4 гульцы сказалі, што гэта смаргонь. А што скажаце вы? Смаргонь. Гэтая страшная падзея адбылася падчас 810-дзённай абароны горада Смаргонь. Гэта правільны адказ. Пераходзім да наступнага пытання. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Які з савецкіх самалётаў перыяду Вялікай Айчыннай вайны на гэтым фотаздымку? Наколькі я ведаю, Ил-2 штурмавы самалёт. Як адзін, наколькі я памятаю, бамбардзіроўшчык. Пра Ла-5 не ведаю. Але на фотаздымке, мабыць, Ил-2. Гэта ваш адказ? Гэта мой адказ. Ил-2. Добра, я прыняла ваш адказ. Гэты адказ правільны. Перад вами савецкі штурмавік Ил-2, самы масавы баявы самалёт у гісторыі авіяцыі. Цудоўны адказ. І 4-е пытанне. Назавіце беларускую партызанку, якая ахвяравала сваім жыццём, закрыла амбразуру варожага дзота. Алена Мазанік, Рыма Шаршнёва ці Надзея Траян. Ну, згадвайце, якія подзвігі здзейснілі гэтыя. Рыма Шаршнёва. Рыма Шаршнёва, ваш адказ. А чаму? Здаецца, так. Гэта ваша інтуіцыя? Так. Добра, я прымаю ваш адказ. Імя беларускай партызанкі, якая ахвяравала сваім жыццём, закрыла амбразуру варожага дзота. Рыма Шаршнёва, вы правильно адказалі. Малайчына. Роман, ідзем далей. Якая з пералічаных узнагарод з'яўляецца першым беларускім дзяржаўным ордэнам? Варыянты. Ордэн працоўнага чырвонага сцяга БССР, ордэн Героя Беларусі і ордэн Францыска Скарыны. Першы беларускі дзяржаўны ордэн. Ордэн Францыска Скарыны могуць даваць за достижение ў літаратуры. Я так разважаю. Ордэн Героя Беларусі, мабыць, сучасная награда. Бо тады яна б называлася ордэн БССР. Ці просто быў герой з Савецкага Саюза. Ордэн Героя Беларусі, ордэн працоўнага чырвонага сцяга БССР. Мабыць, гэты. Варыянт А. Ордэн працоўнага чырвонага сцяга БССР. Ваш адказ. Так. Ордэн працоўнага чырвонага сцяга БССР быў дзяржаўнай узнагародай з 1924 па 1933 год. Гэта унікальны музейны прадмет, які захоўваецца ў Нацыянальным гістарычным музеі Беларусі. І гэта правільны адказ, малайчына. І апошняе пытанне засталося, Роман. Як звалі легендарнага заснавальніка Тураўскага княства?
Тур, Кирыла ці Рагвалод? Рагвалод – гэта больш пра полацкае княства. Ці Тур, ці Кірыл. Конечно, Тур. Туровское княство, Тур. Кірыл. Адказ А, Тур. Добра, я прыняла ваш адказ. Паводле аповесці мінулых часоў, Тур разам з Рагвалодам прыйшлі з-за мора, стаўшы заснавальнікамі першых беларускіх дзяржаўных утварэнняў. Гэта Тур, правільны адказ. Роман, ну я вас віншую. Вы адказалі на ўсе 6 пытанняў правільна. Ну, звычайна людзі, якія любяць рызыку, ідуць на наступнае пытанне 7. Хочу спытаць, вы бераце 7 пытанне, каб прымножыць вашы балы, каб у вас было не 60, а можа 120. Добра. Ура! Ура! Роман, колькі балаў вы ставіце на кон? 10. Зразумела. Добра, 10 балаў. Пытанне такое. Ці верыце вы, што ў слове «бульбяны» націск падае на апошні склад? Вы можете разважаць, колькі хочаце. Бульбяны ці бульбяны? А можа бульбяны? Бульба. Мабыць. Бульбяны. Роман. Так, бульбяны. На думку Романа, гэтае слово гучыць бульбяны з націскам на апошнім складзе. Так. Гэта правільны адказ. Малайчына, Роман, у вас Інтуїція. 70 балаў. 70 балаў. Інтуіцыя працуе добра. Вы ўпэўніліся ў гэтым. Латарынны білетик. Пасля съемок куплю. Ну, можна і так. Я вас віншую, Роман. Дякую. Малайчына, цікавая гульня. Цікавая. На маю думку, атрымалася, а вам таксама спадабалася, правда? Так. Ну, добра. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Роману. Роман, трымайце, ён Дякую. цяпер ваш. У жыцці на беларускай мове мы размаўляем не так часта, таму калі выпадае, гэта заўсёды добра. Пытанні і гульня была цікавая, за гэта вялікі дзякуй. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.